Зараз мы разглядаем айву. Яна айва, яна не японская, яна такая, як дрэва, вялізная айва, вельмі незвычайная, прыгожыя ружавыя кветачкі ў яе, і такія бутончыкі звернутыя. І вось яе мы будзем прышчэпліваць. Гэта айва суседская, у нас такой няма, але яны нам дазваляюць взяць яе прышчэпачкі і прышчапіць на свае дрэўцы. А як у нас атрымалася, мы вам пакажам. Вось мы прышчапілі айву на іргу, вось на такі куст. Іргу все ведаюць, і на яе, дарэчы, можна шмат чаго прышчэпліваць. Прышчапілі мы тут на зрэз, так, на укос і прыклалі. І потым я і за стужкай прыматаў. Зараз я здыму і паглядзім, што там робіцца. Ось так выглядае наша прышчэпка. Ось яна прыжылася. Будзем чакаць, што у нас наступны год, як яна сябе будзе адчуваць побач. Таксама прышчэпка, толькі ўжо ў расчэп, вось гэна, але не бачна тут ніякіх пупышак, якія б набралі мост. Троху как бы і відаць там нешта такое. Ну паглядзім, пачакаем яшчэ. А гэна прышчэпку я рабіў сёлета, год назад, год таму. Тут яна была ўжо ў расчэп. І тут, калі прыглядзецца, бачна вось гэна такая кара яблыні. Она зеленого колеру, с такие мелкие пупышки. А тут уже кора айвы. Шмат таких коричневых пупышек. И ее листья такое, вот оно уже адрозніваецца от яблони. И это был такой паросток, дичка, який шел со ствола яблони. Гэную яблоню потом я обрезал. И вот тут так само такой паросток уже за кору прищепил гэным годом яблоньку. И вот я бачу, что здесь 3 узяліся, одна, мабуть, не трымаецца. Так само здыму, пагляжу. Вось так выглядае наша прышчэпка за кару. Потым зацягнецца ўсё гэна і будзе вельмі добра. І тут будуць у нас каштэлі расці, смачныя. А з правага боку будзе айва. І, дарэчы, лісце трымае вельмі доўга. Уже такая восень глубокая, а на яе яшчэ лісце вісяць. Пажухлыя. А яблоня хутчэй. І квітнее яна таксама пазней, альбо яблони. Только я похвалился прышчэпкай айвы на іргу и знял ахоўную стужку, як яна у мяне и загинула. Засохла, вельмі шкада. Ну, вось так трымаецца, но уже парасткаў гэных няма. Вы бачыце, што. Таму не трэба спяшацца здымаць. Гэта я уже так меркаваў, што атрымаецца. Ну, здесь хутка не нарастае. Ну, пойдзем зернем другие тады. Зато атрымалася вось гэная айва на іргу. Тут такая уже амаль сантиметр таўшчыня чаранка. І тут, і таксама. Тут я уже не буду здымаць стужку. Хай ну прыжывецца добра. Уже здыму перад зімою. А вось гэная прышчэпка айвы не прыжылася. Не атрымалася ў яе прышчапіцца. Ну добра, наступны год пакінем. А вось гэную прышчэпку айвы мы зрабілі ў полі на дзікую яблыню. Вось даволі добра бачна, які цёмна-зялёны ліст у яблыні, а айвы вось такі он салатавы, нежна-зялёны. Ну і тут мы паставілі такія дзве ахоўныя рэечкі, каб ніякі конь не з'еў яе выпадкова. А уже перасадзім весной на сваё месца.